Якіх легіянераў прыводзіць у ЧБ? Камерунскі абаронца Рыкін Гадшу цяпер выступае за Славію. На яго рахунку 8 матчаў за зборную Камеруна Ю-17, з якой ён выйграў юніорскі кубак Афрыкі. Апошнім клубам быў мараканскі Расінг з Д2, з якім фінішаваў на апошнім месцы ў лізе. Нігерійскі нападнік Наджы Ахбо далучыўся да Тарпеда Белас. Быў у сістэме чэшскага Баніка і аформіў 3 галы ў 5 матчах каманды Ю-19. Потым выступаў на радзіме ў аматарскіх рэгіянальных турнірах. Грузінскі паўабаронца Сергій Амбрамішвілі прыехаў у Іслэч. Максімум футбаліст выступаў за Д2 Грузіі, а апошні сезон правёў у Орбі з Д3 разам з беларусам Дмітрыем Рэкішам. Ён жа і дапамог экс-аднаклубніку арганізаваць прагляд у Беларусі. Казахстанец Алдияр Алтаеў стаў гульцом Баранавічаў. Выхаванец Астаны выступаў за клуб Ю-18, потым перабраўся ў Табол. Пасля першага кола трапіў у прыватны праект SD Family з Д2 Казахстана. Як лічыце, дапамогуць камандам?